Добрый день, паважаныя сябры! Сёння у Міжнародны дзень музеяў Дзяржаўны літаратурна-мемарыяльны музей Якуба Коласа і Дзяржаўны музей гісторыі беларускай літаратуры прапаную вам наш сумесны онлайн-праект, прысвечаны юбіляру гэтага года, беларускаму паэту, публіцысту, драматургу, перакладчыку, класіку беларускай літаратуры Владзіміру Семёновичу Караткевічу. У гэтым годзе мы святкуем 90 год з дня яго нараджэння. У сувязі з гэтым мы вырашылі паказаць вам цікавыя матэрыялы, якія амаль ніколі не выстаўляліся і якія беражліва захоўваюцца ў фондах музея Якуба Коласа. Малады паэт Владзімір Караткевіч падчас навучання на філалагічным факультэце Кіеўскага універсітэта імя Тараса Шаўчэнка звярнуўся з лістом да класіка беларускай літаратуры Якуба Коласа з просьбай ацаніць яго творчасць. Гэты ліст беражліва захоўваўся ў асабістым архіве Якуба Коласа. Гэты ліст я зараз трымаю ў руках, і мне б вельмі хацелася зачытаць яго вам. Константин Михайлович, піша Караткевич, выбачайце за тое, што аднімаю вас каштоўны час. Магчыма, што з гэтай жа справай я павінны быў звярнуцца ў кабінет маладых аўтараў, але тут справа ў тым, што мне не трэба не тое, каб заўважылі асобныя недахопы, а каб ацанілі наогул усё. З маленства я звык лічыць вас прыкладам, і таму звяртаюся да вас і ні да каго больш. Калі знойдзеце магчымасць, напішыце мне, ці варта мне прадоўжваць. Да гэтага часу я надрукаваў некалькі вершаў і крытычны нарыс аб творчасці Янкі Браля ў часопісе «Савецкая Украіна». Астатнія я чытаў людзям. Адны лаюць, іншыя хваляць. Але мне ўсё гэта здаецца, што гэта не тое. Вучуся я зараз у Кіеве, ва ўніверсітэце. Жыву ў горшы. Летам шмат часу хажу па Беларусі. Вось толькі што павярнуўся з вязанкі. І зараз шкадую толькі аб тым, што не давядзецца мне быць на гадавіну Купалы. У канцы лета паеду на Палессе. Казкі, якія ў шытку стаяць першымі, невыдуманыя. Я іх толькі вельмі моцна і, здаецца, няўдала абрабіў. Але іншага і нельга было зрабіць, бо першыя дзве казкі чуў яго ад свайго дзеда яшчэ да вайны. Не памятаў нічога, акрамя сюжэту і асобных выразаў. Надзвычайную котку, мужика і дзіва, аўтуха дамоўніка пашырыў з 2-3 сказаў. Пятра разбойніка пачуў у Рагачове, ад рыбака Камсоўскага, які мне сказаў яе па случаю. Я ему рассказывал казку об 2 великих рэчніках з Некрасова, падобную да гэтай. Казак у меня есть яшчэ з паўсотні, дзесятак песен і іншае. Вобразы казак нарадзіліся з павер'яў асобных фрагментаў казкі. Чаму толькі не намагаюцца фалькларысты запісаць усё гэта? Яно перад новымі інтарэсамі адступае. Вершы кепскія. Хоць я пісаў спачатку толькі іх. Прыклаў нават 2 вершы па-руску, гэта з ранніх. Ваўкалака – гэта спаданне аб разбойніку, які мог перахідацца ваўком, у якога калісь паны забілі бацьку і матку. Апавяданне ў шлю 2. Калі ласка, прышліце свой вырак. Яшчэ раз прашу прабачэння, Владзімір Караткевіч. Разам з гэтым лістом Якубу Коласу Владзімір Караткевіч даслаў сшытак фальклорных запісаў. Гэты сшытак таксама беражліва захоўваецца ў фондах нашага музея. І сёння мы маем з вамі унікальную магчымасць пагартаць гэты сшытак. Ён называецца «Казкі і легенды маёй радзімы». Паглядзіце, які прыгожы почерк быў у Караткевіча. Як ён старанна занатоўваў казкі і легенды роднага краю. Безумоўна, гэты сшытак не толькі гісторыя нашай радзімы ў легендах і паданнях, але і гісторыя беларускай літаратуры. Цікава, што Якуб Колас таксама рабіў фальклорныя запісы падчас свайго навучання у Нясвіжскай настаўніцкай семінарыі, а таксама падчас сваёй працы настаўнікаў. У фондах нашага музея захоўваюцца некалькі яго фальклорных сшыткаў, і адзін з іх я сёння вам пакажу.
пакажу. Паглядзіце, на вокладцы «Учитель Константин Мицкевич», і можна пагартаць старонкі, анекдоты і легенды з беларускага народнага быта. Паглядзіце, які прыгожы каліграфічны почерк быў у Якуба Коласа. Я думаю, што у асобе Якуба Коласа Владимир Караткевич хацеў знайсці родную душу таго, хто яго зразумее і падтрымае. І я думаю, што ён не памыліўся, бо Якуб Колас заўсёды з бацькоўскім клопатам і любоўю ставіўся да маладых аўтараў, заўсёды іх падтрымліваў і дапамагаў. У 1952 годзе, калі на Беларусі адзначалася 70-годдзе класіка беларускай літаратуры Якуба Коласа, Владимир Караткевич не мог не павіншаваць свайго любімага паэта. Яго віншавальны ліст захоўваецца ў асабістым архіве паэта ў фондах нашага музея. Гэты ліст быў напісаны каля 70 год таму, і сёння мы маем з вами магчымасць убачыць яго і пачытаць. Дзень добры, Константин Михайлович. У дзень вашага 70-годдзя дзякую вам за тое, што вы існуеце на зямлі, што ў мінуты вялікага шчасця думаеш аб вас, што ў мінуты, калі вельмі цяжка, зноў-такі звяртаешся да вашых вершаў у паэм, бясконца пабіраючыся ад іх сілы. Народ, ці вы самі ўяўляеце, як уяўляюць гэта вашы чытачы, што вы для Беларусі, чым бы мы з'яўляліся без вас і Купалы. Купала быў моцны сваёй тугою па радзіме, вы упэўненай верай у яе, спакойнай любоўю да яе. Жадаю вам доўгіх год жыцця, вялікіх сіл для вялікай працы на яе карысць. Вы зрабілі першы і вялікі крок на шляху да нашай мэты. Дзякую вам за гэта, добры вы чалавек. Тое, што вы пасеялі, не знікне, і людзі, выхаваныя вамі, цвёрдай хадой пойдуць па гэтаму шляху і справы вашай не згубяць. Владимир Караткевич. І сапраўды, Владимир Караткевич годна пайшоў па тым шляху беларускай літаратуры, які быў закладзены Якубам Коласам і Янкам Купала. У фондах нашага музея таксама захоўваюцца некалькі рэдкіх фотаздымках, на якіх можна ўбачыць Якуба Коласа і Владимира Караткевича разам. Адзін з іх, на якім Якуб Колас на нарадзе маладых пісьменнікаў у 1955 годзе, і акурат за Якубам Коласам стаіць малады паэт Владимир Караткевич. Мне здаецца, што для Владимира Караткевича Якуб Колас быў больш настаўнікам, духоўным настаўнікам, да якога ён ставіўся з павагай. А вось цёплыя, добрыя, сяброўскія адносіны склаліся у Владимира Семёновича са старэйшым сынам Якуба Коласа Данілам Константиновичем Мицкевичем, першым дырэктарам Дзяржаўнага літаратурна-мемарыяльнага музея Якуба Коласа. У асабістым архіве нашчадкаў Якуба Коласа захаваліся некалькі кніг Владимира Караткевича з вельмі цёплымі дарчымі надпісамі. І сёння мы маем з вами унікальную магчымасць убачыць гэтыя выданні і пачытаць дарчыя надпісы. Вось адна з кніг з вякоў мінулых, якая была выдадзена ў Мінску ў выдавецтве «Мастацкая літаратура» у 1978 годзе. Яна адрасавана Данілу Мицкевичу і яго жонцы Алі Тимофеевне. Мілым Данілу і Алі Мицкевичам, каб жылося ім добра побач з намі яшчэ 100 год. Владимир Караткевич, 12 снежня 1978 года. Вера Даниловна Мицкевич, дочка Данила Константиновича, якая была знакома с Владимиром Караткевичем, вспоминала, что Владимир Степанович вельми любил такие пожидания на долгие годы. Ну и еще одну книгу, якую мне вельми хотелось вам показать. Это, безумовно, классика белорусской литературы «Чорный замок Ольшанский». Вельми пригожее видание, якое вышло ў Мінску ў 1983 годзе, мае наступны дарчы надпіс «Дарагому другу Данілу Константиновичу Мицкевичу з любоўю. Владимир Караткевич, 6 лютага
1984 года. Ну і сённяшнюю нашу размову мне б хацелася завяршыць вершам Владимира Караткевича, вершам, які ён прысвяціў свайму настаўніку Якубу Коласу. Цікава, што гэта быў першы верш, які быў надрукаваны у Караткевича на беларускай мове. Выйшаў ён у друку у 1951 годзе у раённай аршанскай газеце. Якубу Коласу. Пясняр наш, пісьменнік вялікі, у змрочныя злыя гады ты быў нашым шчырым музыкаю, ты нас пазбаўляў ад нуды. Спяваў нам аб нашай свабодзе, каб цвёрда упэўнены ішлі аб жудасным лёсе народа, аб новай жаданай зямлі. Бацькоў нашых зваў да змагання, да моцных узрушаных сіл, да сілы вялікай паўстання, да косаў, да стрэльб і да віл. Народнай цудоўнаю мовою цудоўныя песні ты пеў, за новае вольнае слова у каменных турмах сядзеў. Зваліліся цяжкія путы, пазбыўся кайданаў народ, і разам з народам раскутым ты рушыў у новы паход. Паважаныя сябры, я спадзяюся, што вам было цікава разам з намі. Глядзіце нас на сайтах нашых музеяў і ў сацыяльных сетках. З вами была Васіліна Міцкевіч, галоўны захавальнік фондаў Дзяржаўнага літаратурна-мемарыяльнага музея Якуба Коласа. До наступных сустрэч!